Прывітанне, шаноўныя! Дзякуй, што завіталі на мой стрым. Сёння мы працягваем падарожжа ў сусвеце АР. Галоўную гераіню, нагадваю, завуць Аук, і ейнае паломніцтва па храмах расколатага сусвету падыходзіць да заканчэння. Сёння мы паляцім у апошні храм, трэці, і пасля гэтага, хутчэй за ўсё, нам адкрыюцца таямніцы гісторыі, якая здарылася ў гэтым сусвеце шмат стагоддзяў таму. Ну і, магчыма, нешта яшчэ, таму што некаторыя таямніцы мы ўжо падчас падарожжа адкрывалі. Пазнаёміліся з мясцовымі жыхарамі, іх зараз няшмат, і як і месцаў, дзе можна нармалёва жыць, таксама не дужа шмат. Вось толькі гэты востраў, дзе знаходзіцца паселішча, за якім даглядае сям'я, з якой мы пазнаёміліся. Птушачкі разляцеліся. Ну што ж, цяпер мы паляцім у апошні храм. Ён знаходзіцца вось тут. Так што зараз будзем ляцець праз усю мапу. Як зручна, што тут ёсць компас. Прыгожанька. Люблю вяртацца на гэтыя астравы, самыя першыя, яны самыя ўтульныя. Ключ. Знайшла. Можна відкрити апошню. О, дик. Тут, значить, як я отримала ключ з допомогою льот. З допомогою той печори, де я знайшла ключ, ну, звон бібліотеки. Окей. Можна було зробити звон. Цікаво. Ті храми, що були, і вельми істотно один одного розповідалися. Ну, мені цікаво, що я хотів сказати повні агоні, тому що агоні там вельми розрізняються, вони такі автентичні, як як це називається, Angel, такі вони такі, ух ти, там замірзли люди. Ауч. Ось, ну і, наприклад, другий був, виглядав як стяг. Дивно. Ага, успаміни. Просто поклади їх тут. Тепер у нас буде більше їжі, чим ми зможемо справитися. Геніально. Так куди мені йти? Наверх? Не, напэўна, ўсё ж такі туды, але я хочу залетаць наверх, раптам там будуць яшчэ нейкія ўспаміны.
тут все ж таки можна і наверх ісці. Цікаво, цікаво. Ага. Привітаночки, Мінт, рада я тебе бачить. Дякую, що завітала. Так, куди ж мені йти? Ні, напевно, я все ж таки пойду спочатку вниз. О, як яна закопається ногами у сніг по колено. Так, ось. О, гатерозні ключі. Нічого страшного, я тільки починаю, я ось тільки що відчинила храм. Ось, покуль що озираюся, що тут є. Ага, видать, все ж таки треба буде туди йти. А там що? Ну ладно, погуляю покуль. Поблукаю, докладней. Ось, тут усі ці 3 ключі, які я знайшла. Ці добре все прибрали. Я думала, ти будеш прибиратися, покуль будеш слухати майстрів. Ну, на кшталт, що так веселее прибиратися. Так, графіка тут вельми незвичайна і вельми пригожа, згодна. Що це за штуки такі? Судячи по тому, що вони поблескують, мені треба буде сюди потім йти. Бо, звичайно, ніякі поблескування там, де, ну, куди мені треба буде йти по сюжеті. Окей, видать, треба буде йти не сюди, а піднятися по лестниці, і там уже... А, ні, це просто в повітрі такі проблески. Окей. Так, добренько, тоді знімаюся в шею і шукаю, що де можна знайти. Ух ти. Тут занадто темно, каб мне что убачить. А коли А, ні, я думаю, мне треба буде підсвітити некими ляльками. А, и ты правильно снимаешь. Цікаво було б збиратися. Так. Світло. Был худший холодный месяц. Я нашла про леса и леса, и снился и я вспоминал о доме. И месяц, и ён сама было он зрабіў чакоўкі і нам зрабіў так што складана праверыць, ну, ці моцная. Ну, так. І напоўніў аблоўкам. І стварыў нам і ён стварыў ходили по землях и доглядали свет. Але шлях все
Нема. Ну, на банк. Я не ехать. Класс! Это было весело. Ну, просто я пришла. Треба йти. Не быть, правда? Говорила. Почему? Окей. Это идет, мне, видать,
памятаць трэба будзе іншым позваніць. Так, спачатку міма. Цудоўны пачатак. Вось на гэта. Прыйдзецца вярнуць вось на гэта. І сюды. Там гэтага накіроўвання святла. Я спадзяюся. Тут была. Я дакладна была. Ну, вось цудоўна, я відала. Так, это я ўжо была. А гэтыя брамы не адчыняцца, не? Не адчыняцца. Тады шукаць іншы шлях. Мне спадзяюся, не прыйдзецца лезці у... Так, а тут я вось ту яму стварыла. А значыць, недзе вон там, у пакоі, які знаходзіцца за гэтымі сценамі, там будзе мост. Может, там не мост, я не ведаю. Так, а тут дзверы не адчыняліся, не? Ладно. Там наверсе ж ёсць дзверы, і, напэўна, можна туды неяк патрапіць, не? Ну, ладно. Ось гэтае святло перанакіраванае. Так як там ёсць тая горка, то хутчэй за ўсё мне па сюжэце трэба будзе вярнуцца. Але куды ісці далей, я нават не ўяўляю. Я думаю, що заходили. Добрались. Полночные земли. Вау.
спробуйте мои силы чтобы не выбирают, может просто скорость ты слова и на свободе. Спасибо. Вау. Самое аниме колено мне идти гулять, темный
на пойдзе. Называць гэта альбо сенс усім. Гэта было да іншых і адказ чого цікаво. Что стало моим и не находит и не отказы у самое. Я и момента ось такі заміти. Це ось я юних что я я упевнена, что не могу разуметь нашего телевизора, знакомыми. И классно. Будь да? Я
там як буржуй на стадії. О, я ж подумала, ні, а, так, я лінки у них все, я крок тобі, оборонила тебе от пустыши. Она пишет, я обороню тебя, так долго я могу, лишь мой раз. Ты вязницу, вязницу, и там могу дополнительными. И так, а куда далее? Бился у пустыши. Я вызвала я нашу соседку. Не объясни, ты можешь тому, что давным-давно гэта зразумела, трэба пакланяцца такім даўнім людзей. Толькі я бы хотела у тебе сказать, нас не засталося раз. Апошнія крокі, якія я магу прайсці. Цяпер это ёсць нашу сусед, і ты знойдеш теж далі. Клас. Трохи
просто подняла руку. Вау. Если нам пишут, что быстрее концовки, а это не там она не знала, что победитель, она и, и мы нам вылился, то есть чувство всех есть. Это, конечно, на ура. Что я на все, что и аук. Там які вибори вельмі фінал цікавий, да, і шмат ладно. І напевно, що такого і тое ж я пустэча. Але яна ну, з лору, які мы сустракалі на падарожжаў на групе, гэта пастаральнік. І мы зараз вылікуем скоро бачу і слова амаль на скончылася. Нават цікава. Окей, дзякую, што былі са мной разам падчас гэтага падарожжа. Я спадзяюся, вам спадабалася, і прынамсі гэта была даволі атмасферная, хаця і не дужа доўгая. Дзякую вам за то, што прыйшлі на